Парычы – невялікі гарадскі пасёлак у Светлагорскім раёне. Вось гэты зацішны куток, па версіі светлагорскіх аматараў гісторыі, зберагае ў сябе пульс мінулага. Ад царквы застаўся толькі крыж, але самае цікавае за ім. У цэнтры участка камень, апошняе прыстанішча сям'і Пушчыных. Они были первые, которые на территории своего имения они создали женское училище духовного ведомства. Это училище поначалу было 25 девочек, а к концу, к 1917 году, их уже, конечно, было больше, где-то 171 девочка. И оно выпустило к Октябрьской революции, когда уже пришлось закрыть это все, понятное дело, вот 1680 учительниц. Па меркаванні Соф'і Шах 186 квадратных метраў вакол каменя ў Парычах патрэбна давесці да розуму. Менавіта з гэтым пытаннем жанчына і звярнулася да Івана Крупко. Як адзначыў губернатар, гістарычнае мінулае парычскага этапу жыцця Пушчыных патрэбна прааналізаваць і арыентавацца выключна на правераныя гістарычныя факты. Мы должны понять, потому что кого-то уславляя или прославляя, мы должны понимать под этим подтекст. Это наша история, и надо четко понять, ее не улучшать, не ухудшать, а так, как оно есть. На Светлагоршчыне пра род Пушчыных чуюць не ўпершыню. Гістарычную падаплёку прааналізавалі, ўжо адвялі немалое месца ў жыцці не толькі невялікага гарадскога пасёлка, але і ўсяго раёна. Імёны гістарычнай сям'і знайшлі месца ў гісторыка-краязнаўчым музеі, а ў Парычах ёсць нават вуліца, якая носіць імя Пушчыных. В городе существует школа искусств. Зная о том, что Пущины занимались и культурой, в том числе развития, было выбрано место, то есть площадь напротив детской школы искусств, и она тоже носит имя Пущиных. И в учреждении образования в средней школе номер 9 у нас есть музейная комната, в которой тоже собрана экспозиция, посвященная дворянскому роду Пущиных. Захаванне гістарычнай праўды – гэта тое, за што сёння вядзецца асаблівая барацьба. І ў гэтай справе не павінна быць фармалізму. Дасканальнае вывучэнне архіваў і пацверджаныя факты – вось той самы падмурак зберажэння гістарычных каштоўнасцей нашай зямлі. Тацяна Піменёнкава, Алеся Заяц, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».